Для кого вы тут снимаете? Слышишь, а ты ж бенефиц, да? Ты бенефиц. Шифры, явки, отказы. Воля! Так, музыканты проходят. Ну, Ивана уже. Ну, пускай играют, что это? А, ну хорошо. Сейчас я медицину. Как полночная корица, нормально, ровненько, все один в один. Ай, ну мы ж не будем про сумное казать. Классно. Это ж не я. Я ледь не сорвал выступ Леона Артуровича. Ляпис Трубецкой ці НРМ. Хлопцы і дзяўчаты, я ўпэўнены, што гэты выпуск стане сапраўды легендарным. Справа ў тым, што мы зрабілі яго з легендай беларускага року Лявонам Вольскім. Я ўпэўнены, што вы, таксама як і я, спявалі яго «Паветраны шар», «Тры чарапахі», «Простыя словы» і безліч крутых песен. І сёння мы пакажам вам усю атмасферу і весь бэкстэйдж жыцця Лявона Артуровича Вольскага. Там будзе і пра «Тры чарапахі», і пра жыццё ў выгнанні, і пра Макса Каржа, і пра Сергея Міхалка карацей. Вельмі круты выпуск. Погнали! Вітаночки! Все нормальово. Гол. Може чимсь підсадити. Уся допомога. Такая мы сейчас подвести якраз ровненько так. А куди гітарку под? Ну можна і вашу, мені все равно. Програма ранее была просто так, а теперь она потребует оплаты. Тогда рекламу глядели, как не платишь. Но поскольку это не так часто, так я думаю, ладно, погляду. Это как гитару наладить. Можем идти? Пойдем гулять. Мне все ровно. Куда идти? И мне. Можно зайти пообедать в какую-нибудь просгодинку? Да, давайте. Я проставлю. Леон Артурович, а вам обрыдло возле этого все? Зорка, не зорка? А я ніколи в это не гуляв. Просто у тих зорок, це є інші люди, які відчувають зорками собі. Зорки ж вони не в той країні живуть і не на інших машинах їздять. А вы на чем ездите? На чем ездите? Я на Subaru Forester. Не, я не скаржусь, но мне подобается моя машина. Я вельмі замарочыўся. Я знайшоў шмат варыяцый трох чарапах, якія пелі абсалютна розныя людзі. І хочацца зараз, каб вы паглядзелі на гэтае відэа. Гэта мой улюблены тикток-блогер Глеб Семён. У меня очень плохие новости, я даже не знаю, как это сказать, но вам осталось жить чуть меньше 5 минут. О, доктор, я был к этому готов. Пожалуйста, исполните мою последнюю просьбу. Все, что угодно. Поставьте эту самую песню. Я хочу, чтобы это было последним, что я услышу в этом мире. Конечно. Что скажете? Артистично. Артистично. Ну, гэта ясна, я начуты пра гэта, што это адбываецца так. Це давно, напэўна. Так. А зараз цікава, забаронена гэта ці не? Ці весь рух гэта забаронена? Ну, весь рух забаронены ў першую чаргу. Но, напэўна, не з-за вашай песні. Паюць вельмі шмат менавіта фанатаў. А што спяваць? Адмыслова ніхто ж не піша гімнаў. А варта напісаць, каб спявалі хлопцы. Ну, атрымалася ж. Ну. Михалок напісаў для Дынамо гімн, рэлік для Крумкачоў. А для каго б вы напісалі гімн? Ну, я бы паспрабаваў для Крумкачоў, бо это была мне найбольш сімпатычная. Тое, да чаго мае дачыненне дзяржава ў Беларусі, на жаль, это вельмі часта такое лузернае робіцца. Асабліва тое, што датычыць культуры. Гэта проста трагедыя. Дзяржава ж брала пад увагу всю эту плынь этой эстрады, так званой, ці папулярнай дзяржаўнай поп-музыкі. Яна лічыла, што это ўплывае на людзей, таму што прэзідэнт, ён жыў у свеце савецкага тэлевізора, дзе там Леонтьеў, Лешченко, там
Пугачова Ротару спявалі, і людзі фанацелі, бо не было ад чаго больш фанацець, вот яны фанацелі ад гэтых выканаўцаў, і вось яны спяваюць гэтыя выканаўцы, гэта як бы так вельмі рэлевантна. Трэба зрабіць сваё, і пачалі там адшпіліваць нармальныя грошы на студы. І ўсё роўна, ну што атрымалася з гэтага? Што дзе папулярныя выканаўцы такія ўжо беларускія, такія, каб ужо ну папулярныя, но неяк не атрымалася. Ну хто добраахвотна будзе там Дорофееву слухаць? Ну это нехай Іра прабачыць, але это не ну мала зусім неверагодна. Каб хтосьці набыў дыск Іры Дорофеевай, паставіў у машыне і слухаў. Функцыянер БРСМ нейкі там па рабоце там тыпу паказаць, што ўсё. А так не. Як вы зараз ставіцеся да таго, што вось галоўная прадзюсарка, галоўная пастаўшчыца песен у Беларусі зараз Ганна Сілук? Ну, новая ситуация такая, что никому доверять нельзя. Никому нельзя доверять. Что доверили очень разным этим композиторам, поэтам-песенникам, вот этим, про яких я казал, и тое. Вот поверили им, а они все равно супроть выступили в 2020 году. Потом разъехались, это вот треба все, как было у семьи. И все в семью и нести. И гроши за это все. Зараз шефом канал шансоны начинит. Все классно. Все в семью, все нормально. Там цікаво, что яна пишет тексты там этой песни, а ей на этом некая своячка пишет уже музыку, а свой-то там некий секвенсор и уже там КВЦ. Ну, классно. Ну, это уже настолько абсурдово, что куды далей. Ну, хотя это уже не першых десятых гадоў, што здаецца, куды ўжо далей, а оно, але оно цікава, но куды все-таки далей? Музычны шэраг не спалучаецца з гэтымі простымі рухамі, якія яны робяць. І ну яны кепска выконваюць яшчэ. Яны ж не синхронна ўсё робяць. Яны павінны як карэйцы, як паўночныя карэйцы нармальна роўненька ўсё адзін в адзін. Ну вельмі нагадвае вось якраз такі з Карэі. Ну ясна, толькі песня не нагадвае. Ну там такіх песень нема. Там это немагчыма. Там все это оркестры спевают. Там такими нормальные. И женщины, и мужчины спевают поставленными голосами. И играя оркестр народных инструментов, и все. А этой формат это уже это заборонено. Смело, безумовно, я згодна. Заявка была. Годная, але ну, не зрослося, не атрымалася. Вот эту песню хочется больше динамичное нечто, больше ритмично, а не там. Белый аист спрыгнул с неба. Есть картошка, свежий квас, летает сладкий запах хлеба. Открытые люди здесь для вас. Свобода — это жилы в наших венах. О боже. Сей мир красив и разнообразен. Он сам написал это? И пуще, и прекрасное Полесье. Мы ради вас сейчас споем вам песню. Прадмова ўжо 2 бала адразу. Жанчына з нашого прийшла. Конечно, як без них. А разумеешь, про что он спевает? Вот это апофеоз, когда люди каюць на дзяржаўным нейкім, ну, безумоўна, самадзейным, але дзяржаўным нейкім свяце, песню з тэкстам, дзе цалкам падрыў боегатоўнасці цэлай краіны. Як вот такая эстетика? Ну, гэта, трэба сказаць, што все это нормально, таму што яно раззамбуе этих людей, таму што яны спяваюць такі тэкст, такую песню, якая так ці інакш укладае ў гэтыя молодые неокрепшие головы, правильные паростки про правильные подходы до життя и правильные думки. Это перезапись той песни, которую всегда пели и даже кому-то доставляли. Песня НРМ. 3 черепахи. Поддержите лайком. Калиграф, чухаешь коммунальные практики, за рецепт Петру. Разумеешь, что ты шо, 3 черепахи, порастающему щаду землю. Колесишь, лишь разницы, лезешь в корни, с людьми узнаешь.
шкода. Розумієш тобі, що сидів вчора, наша місце на трапе Китай. Ну, это я перший раз бачив. Ти не чекай, сюрприза не буде. Ей, ла-ла-ла, ей, ти не чекай, ти не чекай. Наколькі розная мова, і ён просто, ну, Ён блытаецца. это тое, што ён просто на слых там сабе запісаў, і ён рэдкія словы супадаюць з арыгіналам нават. Ну, за смеласць яму нормально. На пачатку сказаў: падтрымайце лайкам. Як думаеце, колькі лайкаў там ёсць? У яго. А это вядомы блогер нейкі? Не. Ну, 5. Не, 0. Я вось думаў, можа, мы зробім так, што Лявон Вольскі паставіць лайк гэтаму хлопцу. Я могу поставить, только знайсці трэба. Скиньте мне этого хлопца, я поставлю лайк. О, за смелость. А, только трэба даведацца, што ці ён за вайну. Блин, вось А гэта то ён же добра. можа быць... Ён Добра такі гісторыя. дзіўнаваты нейкі, Ну ён цалкам можа быць за вайну. Тады і не будзем ставіць лайк. Паасцеражэмся лепей. Все можа быць. Рускую песню мы написали ў 2013-м. У 19-м зрабілі кліп. Мы живем в единой неделимой стране. Хочешь мира, мой друг, так готовься к войне. Ну так і ёсць, таму што спачатку быў савок, а пры саўку гэта заўсёды было вось там, у нас правінцыя, там цэнтр. І вось гэтыя гурты все, якія адтуль, это вот крутыя. А нашы, ну нашы там на ўзровень ніжэй. Быў такі кароткі перыяд, калі уже крыху не так было. Ну, это кароткі быў перыяд. А потым зноў пачалося, што вот все рускае, все такое як бы класнае. І вот беларусы тутэйшыя таксама, вот у Варшаве, напрыклад, беларусы прыедзе, ну хто там, ну той самы Нойс прыедзе. Ну он збярэ поўную залю, з беларусаў прычым. На Акіян Эльзы таксама прыйдуць беларусы вельмі шмат. Не тое, каб бяда, это все можна выправіць, просто трэба, каб была вольная краіна, і каб была нармальная палітыка ў галіне культуры, да і все. А у вас былі думкі, попыткі пайсці там вось на расійскую аўдыторыю, як там той же Вакарчук, да, так ён же собирал там у Москве буйныя пляцоўкі, да. Ну, так ясна, рынок Давай. багаты і шматабяцальны, здавалася б. Не, у меня не было таких думок. Крыху чужое оно, ці што? Пэўныя поспехі в этой галіне былі, там, што Міша Козыр ставіў на нашым радыё «Катуй-ратуй», там нешта перамагала ў нейкім хіт-парадзе. Казалі, што можаце прыехаць, можаце не это. Потым Олег Клімаў спрабаваў звязацца з прадюсерам «Мумітроля». І ён сказаў, што ну добра, калі там будзе, умоўна, я не памятаю лічбы, умоўна кажучы, калі вы прыедзеце сюды на 2 месяцы, будете тут жыць і заплаціце мне там $50 000, то ёсць шансы, што мы штосьці тут зможам зрабіць. Ну, хто будзе ісці на такі нейкі дзіўнаваты, тым болей, што рускі шоу-бізнес зарэкамендаваў сябе не толькі з добрага боку, а і з тым, што могуць і кінуць, все падумалі, ай, ехаць в Москву там. Тым болей мне Москва не вельмі падабаецца, да і Піцер, шчыра кажучы, не мой горад. А там толькі 2 у Расіі. Больш няма ж гарадоў. А вось на гэта, як вы рэагуеце зараз? Ну гэта я помню, я это бачыў. Ну, гэта все так балюча крыху глядзець. Вось у мяне такое ж адчуванне. Глядзіш, што вельмі жывыя, нармальныя, такія эмацыйныя, прыемныя людзі. Нармальна спяваюць, нармальна іграюць, голас да Міхалка падобны. У кого? У Эдзіка? Так. У гэтым выкананні. Вось, і все так як бы весело, класна. Людзі ўмеюць як бы адпачываць, не просто сидзяць там і моўчкі там гарэлку душыць. На разуменне ясна было, што это добром не скончыцца. У мяне. Ну, ім падавалася, што можа быць, калі ў межах закону, то за што ж цябе? Ну, ну мы ж не будзем пра сумнае казаць. Нам трэба рабіць усё, каб усё магчымае, каб выцягнуць людзей адтуль. Эту версию отшел. Ну, выкананне своеасаблівае, у сваім стылі, ну, галасавы свой, падача свая, характэрная, все добра. Даўно не чулі нічога пра
Михалка, што Ну, зараз? ай, ну что там не чулі. Михалок давно не дае інтэрв'ю, это ясно. Навошта яму даваць, калі яны далі толькі одну фотку недавно в Інстаграме, і все тут же навінавыя парталы написали про то, вот фотка Михалка, глядзіце. І вось ён такі зрабіўся, ён такі зрабіўся. Это ягоная справа. Ён з сабой робіць, што хоча. Якого чалавека з сябе ляпіць, такога, ці так філозафа, ці то змагара, ці то нейкага файтера вулічнага. Ён таленавіты чалавек, яму відней. А як вам гэта фотка? Ну, звычайная фотка. Ну, цяпер так выглядае. Ну, мне здаецца, што былі горшыя часы ў яго, што ён крыху ўжо взяўся за сябе на этой фотцы, мне так падаецца. Ну, просто здаецца, што чалавек зараз у дрэнным стане, то есть там чуткі былі ледзь не пра псіхушку, вось гэта ўсё. Пакуль мы не будзем пэўна нечага ведаць, што мы будзем гэты все плёткі. Ну так. Ну просто я лічна за сябе скажу, што для мяне гэта таксама, ну, адзін з двух выдатнейшых людзей у беларускай музыцы, які заставіў пасля сябе велізарныя наследства. Ну, я думаю, што ў Серожа ўсё наперадзе, што ён выруліць. У яго даўным-даўно з Украінай былі такія добрыя справы ішлі. І калі мы яшчэ рабілі з ім каралі раёну супольныя даўным-даўно ў 2003 годзе, ён нам тады казаў, што вы з Украінай не супрацоўнічаць. От едзьце, і нармальна ўсё будзе, шоу-бізнес ёсць, ўсё можна рабіць. І у нас былі крокі в этом накірунку, ну, ішло, потым чамусьці скончылася. Но тым не меней, это можа быць і наша віна, што скончылася. Украінская карта, это яго она не сканчалася, а толькі ўсё лепей было. І з цягам часу ён там ужо зусім прапісаўся. Ну, а тут бачыць, якая сітуацыя. Ну, просто чалавеку перакрэслілі жыццё адным вот гэтым вот. Не вельмі не хочацца, каб чалавек кудысьці прапаў, нешта з ім сталася зусім дрэнна. Вось. Я не думаю, што станецца дрэнна. Я яго бачыў, калі ён ужо з'ехаў з Украіны, і у нас разам быў канцэрт такі карпаратыўны ў Рызе. Вось ён якраз з'ехаў з Украіны. Ён быў такім вельмі ўзбуджаным стане. Ну, я б не сказаў, што это быў псіхічна неўраўнаважаны там, ці не зусім нармальны. У Серожы бывае такое, што ён гіперактыўны, всякія рэчы. Потым пасля гэтага я, на жаль, не бачыў яго, і мы не стэлефаноўваліся і не спісваліся. Ну, розныя плёткі ёсць. Мне здаецца, што талент пераможа в этом. Я не ведаю, бачылі вы гэтую гісторыю ці не? Ну, гэта даўняя вельмі гісторыя. Гэта не пра 3 чарапахі, гэта якраз такі пра простыя словы. Усё так надзейна, усё так грунтоўна, што тут дадаць, амаль што нічога. Это в офисе БНФ мы играли. Як вам вакал? Ну, я ведаю, хто гэта. Макс таксама ж ён слухаў беларускую музыку. Он і пачынаў як беларускамоўны выканаўца, а потым там уже зацягнула мова міжнацыянальных зносінаў. Ну, это ж добра, а што такое кепскае? Вы не змерзлі? Конечно, змерз. Прабачце, оп, всё. Я быў на вельмі вялікай колькасці канцэртаў Лявона Артуровича, і справа ў тым, што нават на Акрэсціна мы з хлопцамі спявалі паветраны шар. Там прыехаў до нас адзін хлопец, ён быў вельмі ў дрэнным стане. Я такой кажу яму: блин, сябра, давай заспяваем паветраны шар. Мы заспявалі, і было вось адразу бачна, што чалавеку стала лепей. Таму сёння мы зробім невялічкі эксперымент. Гэты хлопец сустрэнецца з Лявоном Артуровичем, і он пакуль аб гэтым не ведае. І мы заспяваем паветраны шар. Братанчик, ну харе меня так обнимать, ну? Ну шо ты? Потроху. Нормально всё? Я просто тебе обещал подарунок невеличкий. Як файна! Рад вас бачити. Дякую. Сюрприз. Файний сюрприз. Сказали, что сюрпризов не будет, и мне не забываете, час от часу надо. Шака не достану. Да? Ну что, заспеваем? Легко. Давай. Зараз нас завинтить. Да ну! Не,
понад землей. Падыми мяне ў светлы абшар, падыми мяне над мітуснёю, падыми мяне паветраны шар. Запушены трохи. Не привик до таких подарунків. Ну, все добре, Світлана. Дякую. Не можу, Саша, ну. Треба було так робити такі сюрпризи. Ой, файно. Ой, блін, як ти крута. А ви коли-небудь зараз перед концертом хвалюєтеся чи ні? Перед виступом? Завсюди хвалююсь. Ну, по вам не скажеш. Ні, я все життя хвалюю себе. Просто зараз тримаюся, зараз же знімається. Розповідіть про ваш райдер. А потім часом віскі виключили вже. Ага. Бо у хлопців була ще літр віскі бувало, щоб, ну, ми подумали, що це занадто ніяк, так, ні. По теперішнім часі не вельми пристойно. Ну, звичайно, що там, бутилька білого сухого вина, бутилька червоного вина, може бути там кілька пива, ну, коли алкогольне, вода, некие закуски. А ви ніколи не хотіли там повипендрюватися, нечто там, фузера написати такое? Не потрібно. Я пам'ятаю, були у Мінську виступали у клубі «Бліндаж», виступали такі британські панки славні. У них завжди були райдери, 3 скрині місцевого пива. Я думаю, ну от я не відаю, куди я не приїдусь. Яке там пиво місцеве? І що їм поставить? То такое же можно нарваться на что-нибудь такое. Что можно не выйти на сцену, пробиральни просить просто в этот час. Свой самый такий дренний, самый классный концерт, який у вас був? Найгорший концерт был причем это был пик популярности, первый пик НРМ. Это год был 2001, напевно, первый тур. И мы ехали, и повсюду было все супер, все классно. Мы мусили ехать у Молодечно. То уже мусило быть там просто супер классно. Потому что мы уже там как бы переломали эту ступень популярности, уже собирались добро на нас. И Молодечно мы приехали, и мы саундчек провели. Що народу немає. А потім бачимо, на порозі 2 хлопці стоять такі у косухах. Пробачте, коли ласка, що у нас такий поганий город, що на вас не собралися. А что, не водят что-то? Не, вот мы 2 только и все. Ну и, короче, мы не играли концерт, на жаль, для 2 человек, потому что я говорю, ну ладно, вы же не играете, мы пошли. Мы так сели, райдер съели, выпили, поехали до хаты такие. Это ж не я. Я пойду либо там постою поближе. А по массовости, для якої аудиторії ви саме більше грали? Ну, то есть, це, напевно, якийсь фест відбір. Ось я тільки хотів про його нагадати, Крамбамбулі відбір. Так. А, не, Майдан. Майдан, там было на углу, весь город. Оккупанты пришли, и мы мяли ее. Але нас не спинить, але нас не стримать. И там было просто невероятно. Был страшный холод, але народ был настолько энергичный, и такие мы вышли, мы играли НРМ и Крамбамбуля по сету. Мы специально целым автобусом поехали играть туда десантом таким. И мы там уже дали, и все там танчат, я гляжу, и там вот просто людей, вот, ну вот, долеглят, и, ну вот это все, люди. Когда ты играешь камерный концерт акустичный, нет, там у клубику некий, там тебе котерник, это одне отчувание. Так само цікаво порозмовляти з людьми, там поглядеть на них. А коли такі шматтисячні, ну, это стадіон там меньше. Там как бы эйфория, столько людей, все тебя слухают. Коли ласка, вітаю на сцені Лявона Вольська. Я ледь не сорвав виступ Лявона Артуровича. За 1,5 метра.
Тримаю музику аплодисментами. Простые слова, простые речи, хлеб на столе, полы на печи. Это так просто, это так долго, я с головой залезть под колду. Ребят, я не знаю, как он это делает, но вы посмотрите вот на эту штуку. Капец, мураши бегут невероятно, блин. Хотя слышал эту песню миллион раз, но каждый раз как первый. Простые слова, простые речи, простые слова, простые речи. Зараз мы идем у моладзевы хаб, месца моцы, месца сілы для беларусаў, каб працягнуць нашы вялікія здымкі з Лявонам Артуровичем Вольскім. Так спочатку скажу Левону покажу этот балкон Вольского, а вот я уже рассказывал уже, что у нас есть это специально. Бачите, Лявон Артурович, балкон Вольского. А тут все будут выпивать и закусывать джентльмены. Да, ось там поставить, а тут таки тусиш. Ну, может быть. А увогуле, колькі вы адпрацавалі у дзяржаўных установах, колькі у вас працоўны стаж? Недзе валяецца працоўная кніга у шуфлядзе, далёка. Можа, ў Менску нават, я не памятаю, наўрад ці забіраў з сабой. Бо навошта яна? Я працаваў каля году на прамысловай выставе афарміцель у Шабанах. Потым я працаваў у аўтобусным парку гады 2, напэўна. Потым было можна не працаваць. І я это все кінуў, а потым мы уладкаваліся ў рэспубліканскую дырэкцыю эстрадна-цыркавога мастацтва, у філармонію. І мы там проста лічыліся, мы канцэрты не ігралі, мы як мроі былі там і там рэпетавалі. І досыць доўга. Это было з 92 па 90, напэўна, 6. Я там стварыў ужо НРМ. 94-м. Гадоў 6 вы только попрацавалі. Хутчэй за ўсё так. Ну, я, дарэчы, ад дзяржавы дапамогу амаль не атрымліваў нікуды. Нават калі нарадзілася дзіцё, то мы не хадзілі, не аббівалі парогаў. Хаця это было просто. Но мы не бралі дапамогу з прынцыпамі. Дурныя такія. Бо ну і што прынцып? Забяры ты ў дзяржавы грошы, якія яна ўсё роўна патраціць там на штосьці кепскае. Ну, а может из-за того, что разглядяйство может быть так само. Или. Самый короткий блиц про белорусских музыков. Вы, я называю двух, вы выбираете одного. Да, мне атрымаецца такое, ну добра. Вы обираете одного. Я буду адразу, заўсёды буду двух. Ну, трэба. Корж ці нізкіс? Такие розныя. Корж. Чаму? Я не могу сказать, что тут некая есть вартость, у когось больше, у когось там меньше, у когось больше вартостный, это музычна, ці это. Мне больше подача падабаецца, коржа. Бліжэй, не то, что падабаецца. Бліжэй падаць, хотя я не такі уже слухач, не такая уже аўдыторыя, але больше мне бліжэй падача коржа, вось гэтая гонная такая, пазнавальная вельмі, чым такая крыху холодноватый и низкий с подачи. Хотя, конечно, низкий это ближе до рока, чем корж. Окей, корж ці маўчат дома? Однозначно корж. Корж ці Наві Бенд? Тут не могу сказать докладно. Ну, хутчэй корж, чем Наві Бенд. Корж ці Ляпіс Трубецкой? Ляпіс Трубецкой. Чаму? Больш творчай спадчыны. Она больш разнабаковая, разностайные. Михалок был такі. Корж пакуль што только один вот такі, як ён ёсць. Крыху, конечно, малы паўзраслеў, ясно. У Михалка вельмі шмат можна выбраць на любую тему, на любы настрой. Ляпіс Трубецкой ці Бруто? Для мяне. Ляпіс Трубецкой. А Ляпіс Трубецкой ці Дай дарогу? Не могу выбрать. Для мяне досыць своеасаблівыя праекты адзін на другі са сваімі пэўнымі плюсамі. Своеасаблівыя і такія і спецыфічныя. Добра, калі браць, што беларускіх мовных песень болей у... Хаця это смешна, конечно. Болей у Ляпіса Трубецкого, то хай будзе Ляпіс Трубецкой. Добра. Ляпіс Трубецкой ці Айова? Ясно, что Ляпіс Трубецкой. Айова, ну, это такі праект самапрадусарскі, хутчэй за ўсё, які створаны
для скарэння пэўнай аўдыторыі. Это творчасць у пэўных рамках, я б сказаў. Гэта ж хлопцы ці РСП? Ляпіса. А Ляпіс ці Джей Морс? Не, тут таксама тут я пакідаю за сабой права не выбіраць, бо вельмі розныя праекты. Мне хутчэй бліжэй будзе некаторая творчасць Ляпісаў, чым Джей Морса, але тут цалкам так. Ну, мне больш імпануе такія цяжкаватыя стылі, панк-рок. Ляпіс больш разнастайны за Джей Морс. Ну, але Джей Морс можна за тое, што яны абралі такі пэўны шлях і ідуць ім увесь час. Это таксама, я б так не здолеў. Таму што мяне носіць па стылях, па жанрах пастаянна, мне хочацца эксперыментаваць. Слухайце, і тады вам апошняе пытанне ў гэты бліц: Ляпіс Трубецкой ці НРМ? НРМ. Ну, я наогул з маім удзелам, каб я не ацэньваў бы, бо гэта не сціпла, па-першае. І казаць НРМ не сціпла. Ну, мне бліжэй. Ну. Слухайце. Гэтая музыка мне бліжэй, якая там выконвалася, якая тэксты мне бліжэй. Але лічыце, што я этого не казаў, таму што это не сціпла, а я не люблю этой эгоцэнтрычнасці всякие. Бо часто вельмі музыкі зацыклены на сабе, і мне это, я столькі разоў гэта бачу, што мне это настолькі брыдка, што не хочацца на сабе таксама гэта дэманстраваць. Вам вельмі цяжка было абраць кагосьці? Усе нейкія там спаборніцтвы паміж музыкамі, якія былі там у 90-х, там канцу 80-х актыўна, пасля былі нейкія конкурсы, фестываль-конкурс, хтосьці з кімсьці змагаецца, мы там нешта заваявалі, у кагосьці адваявалі. Это абсурд, таму што у чымсьці таленавіты гэты чалавек, у чымсьці той, гэты там адну дзеляначку выбраў, ідзе такім, гэты там спявае пра кветачкі, пра вёску, гэты спявае там пра індустрыялізацыю, пра трактар. Ну і кожны у сваім таленавіты, і нельга, напрыклад, можна сказаць, што там гітарыст кепска іграе, але не кепска іграе, ну, іграе 3 ноты так, як яму трэба іграць. А там іграе такі весь, што там заліў увесь танцпляц сваім соло, ну і это нічога, потому што няма драматургіі. Ну, можа быць і так. Тое самае, вось ён спявае, ён не бярэ высокія ноты, навошта яму браць? Цалком былі сацыялістычныя спаборніцтвы. Тое, што я калі працаваў у Таврыскім парку, трэба было пісаць такі стэндзік, і там брыгада там гэтага цеха нумар 7, нумар 3 змагаецца, вот сацыялістычнае спаборніцтва, і яны вот больш штосьці там зрабілі, это все абсалютны абсурд. І як бы калектыў цеха нумар 7 і нумар 3, ну, і блізка в это не вераць і не хочуць там займацца. Які спаборніцтвы? Вып'юць, потым разам пойдуць пасля змены, і все. І ніхто не будзе нікога ні з кім змагацца, але змагацца трэба. Ось гэта все такая паказуха. І тое самае, як можна змагацца музыкам? Ну, могуць змагацца поп-вакалісты, там, спяваць адну і тую ж песню, і от хто лепей праспявае. Ну, это я яшчэ разумею. Хто там чысцей спеў верхнюю ноту, Чэслава Немана, там, Чэслава Немана песні, там, «Дзіўны ясны свят». О, да, там, фальцет, ось, а ён не ўзяў, а гэты ўзяў. Ну, это класна. А змагацца рок-гуртам між сабой і нават таленавітым поп-гуртам, якія ведаюць, пра што яны спяваюць, ведаюць, якую яны аранжыроўку пішуць, гэта, шчыра кажучы, абсурд. Лявон Артурович, распавядзіце пра агучку. Калісьці ў 2003 ці 2004 годзе Франак Вечорка патэлефанаваў, прапанаваў эпізадычную ролю у Pulp Fiction Тарантіна. На беларускую мову перагучвалі. Не, кінь, зашмат рызыкі. Я з гэтай байдай завязаў. І мы з маёй, ну, былой жонкай Ганнай вось гэтую парачку агучвалі. І мне вельмі спадабалася, было класна. Ну, там хутка было, там такі эпізод, пачатак і ў канцы. Ну, фільм пачынаецца з гэтага эпізода, ён ім жа і сканчаецца. Ну і вельмі добра ж на беларускую мову, таму што ўсё агучана на расейскую, усе глядзяць па-расейскай, на расейскай звыкла. І якая беларуская. А потым эта ініцыятыва пачала расці, і досыць шмат перагучылі фільмы на беларускую мову, дарэчы, і не кепска перагучылі. Ну, а потым была такая ініцыятыва Валесі Квіткевіча агучыць Джека Вераб'я ў «Піратах». І мне так спадабалася моя праца, я думаю, ну, вось я нарэшце такая зорка, перагучу Джонні Дэпа. Мне вельмі падабаўся персанаж, дарэчы.
Я думаю, вот як классно. Я засветился такой працы, так классно я виконав. І потім я телефоную там Олесю, кажу, а ну виходить, не виходить. І він говорить, ну ми зараз про авторські прави ведемо перемови. І ось пакуль що у нас тут криху застопорилося, ну так у принципі, хоч і за все вийде. Потім яшчэ певний час, я вже забився на це все. І неяк сустрів Олесі, кажу, до речі, що там з цими піратами? А ні, вони не вийдуть. Що ти, вони не вийдуть? А тому що Дисней не дав праву. І потім я вже кажу, так ми ж не на правовій території знаходимося, може так контрафактно випустити просто для вузького кола, що там, ну, кольки там этих, хто хоче слухати по-білоруську. Ну, може 1000 набереться, що це ж як погрешність для Диснея. Ну може бути, ну нічого не пройшло, звісно. Слухайте, а на ваш погляд зараз, який стан у білоруської мови, ну, понятно, ви не в Україні? Завсёды обнадеивальный стан. Люди ехали, бегали з вёски. Вёсцы погано жить, ясно. Им выдали пашпорты, решт. Бо они без пашпортов были там за Сталиным. Им дали пашпорты, можно было ехать у вёску, можно было поступать, вучиться, наприклад. Але ў горадзе нас стыкнуліся з тым, што, наприклад, калі ты ўзросту там 18, калі ты недзе поступіў, то ты в беларускай моўнай школе прадметы беларускую, у тебя былі матэматыка, фізіка. Тут ты приехал, здесь смеются, по-перше, что колгасник. По-другое, ты не зусім разумеешь терминологию. И ты мусишь хутка это все выучить. Ну, они таленовитые, молодые. И вельми хутка на новые рейки это перескочили. И Россия, ну, все по-городскому, и все нормально. И мы уже городские люди. Белорусская мова застаецца як напомин про эту брудную вёску, про колгас, про старшиню колгаса, які краде там и диктатор. И ты просто все. На гэта забыцца, вось я гарадскі жыхар, і вось гэта вот маё. А уже іхнія дзеці, это уже цалкам гарадскія, уже какая беларуская мова, на школе толькі, і то это нелюбімый прадмет. Такія носьбіты мовы, яны заставаліся ў вёсцы. Іхнія бабкі там, ну, яшчэ былі вёскі вялікія, дзе все равно по-беларуску. У скрайнім выпадку на трасянцы. Цяпер это знікла. Цяпер вёскі не гавораць на беларускай мове. Хтосьці там на трасянцы, тыя вымерлі. Это, что зараз там живут, там, ну, все там перемешалось, короче. И теперь крыніца беларускай моўнасці, гэта уже интеллигенция, это люди, які імкнуцца до адукацыі, студэнцтва, усё вось гэта вось. І, ну, і просто люди свядомыя, які імкнуцца до свядомасці, да, там, ведаць гісторыю, ведаць карані. Это захавальнікі мовы, але іх все болей робіцца. Як бы гэтая вёска, але яна нічого не вырашала, было шмат, але это ж пасіўная такая вельмі маса. А гэтыя людзі, якія цяпер у гарадах, у мястэчках, якія прасоўваюць ідэю гавораць па-беларуску, гэта актыўныя людзі. Так што мне заўсёды ёсць спадзяванне на лепшае, потому што за савецкім часам это мусіла ўжо знікнуць. Оно не знікла. Потым разваліўся Саюз. Там былі пэўныя такія беларусастваральныя працэсы пачаліся напрыканцы 80-х, на пачатку 90-х, потым прыйшоў Лукашенко, і гэта ўсё адразу пад корань было. Адразу беларускамоўная адукацыя, вось учора выкладалі ў інстытуце культуры, умоўна кажучы, па беларускую гісторыю, а на заўтра не, ўжо трэба па-расейску. І за гэтыя 30 гадоў лукашэнкаўскіх, калі ты па-беларуску размаўляеш, гэта мала таго, што ты, можа быць, калгаснік, но можа і не. Можа быць, ты нейкі літаратар ці мастак, можа быць, ты музыка, но хутчэй за ўсё ты апазіцыянер. БНФовец. Ты БНФовец. І ось ти як приходиш, компанія, яка незнаёмий, там молодий чоловік, там до 30-30, там іде нейка там прогулянка, нейка там бесіда, ти там взяв так само чашку, ти розмовляєш по-білоруську, говориш, і там потім, слышиш, а ти ж БНФовец, да? І це завсюди, в любой компанії. Чому я БНФовец? З чого це? Ну, ти ж по-білоруськи. Ти ж хочеш, щоб всі говорили, да? Ви ж хочете насадити. Ну, это вот такое ставленне. Не глядячи на гэтае ставленне, за 30 гадоў это все не знікло, а толькі пашырылось. Вот оно все гіне-гіне на моей памяти, и все ніяк не загіне столькі часу. Так что раз оно не загнулося столькі часу, дык чого оно павінна раптам загнуцца? Я прапаную вам, Лявон Артурович, каб крыху зрабіць прыгажосць, каб крыху пашырылася беларуская мова. Нават, бачыце, я сёння другі дзень з вами размаўляю па-беларуску. Давайте... І я з вами заважся, так само другі дзень. Так вось, таму я вам прапаную зрабіць агучку 3 кавалкаў. І мне здаецца, гэта кавалкі бестселлеры. І мне здаецца, што яны
кожнаму беларусу недзе адгукнуцца. Ну, давайте. А на беларускай мове будзе Давайте. вообще увогуле цудоўна, не вообще. Ну, давайте, вообще. У Міхала Непадыстава ёсць у адным тэксце ёсць адзін дык вообще ў Канадзе. Я Вільям Волес. І я бачу ціле войско моїх суайчыннікаў, якія кинули выклик тирании. Вы пришли биться як вольные люди. Вы есть вольные люди. Без воли вы никто. Вы будете змагаться. Вы можете загинуть у битве, а можете утекчы и жить некий час. И праз шмат гадоў, паміраючы ў сваіх ложках, вы будете готовы отдать усе гэтыя гады за магчымасць вярнуцца. Вярнуцца сюды і сказаць ворагам, што яны могуць адабраць у нас жыцці, але ніколі не адбяруць нашу волю. Воля! Воля! Ну як вам увогуле гэты кавалак? Ну, ясна, я ведаю яго. Ну ён падобны пасуе да беларусаў. Абсолютно. Я не змагу, Сэм. Я ведаю. Гэта памылка. Шчыра кажучы, нас не павінна тут быць. Але мы тут. Не быў легендзе, містер Фрода. У адной з тых легенд, ад якіх трымціць душа, бо там столькі жуду і вусцішу, што часам нават не хочацца даведвацца, чым усё скончыцца. Таму што няма веры, што ўсё скончыцца добра. Як можа ўсё стаць па-ранейшаму, калі ўсё настолькі дрэнна? Але ўсё праходзіць, і нават самая непраглядная цемра рассеивается. Настане новы дзень, і калі на світанні з'явіцца сонца, свяціць яно будзе яшчэ ярчэй. Такія вялікія легенды ўразаюцца ў сэрцы і запамінаюцца назаўжды. Нават калі ты чуў іх дзіцём і не мог да канца зразумець. Мне здаецца, містер Фрода, цяпер я разумею, чаму яны запамінаюцца. Зразумеў толькі што. Іх героі 100 разоў маглі адступіць, але не адступілі. Яны змагаліся, бо ім было на што абаперціся. На што мы апіраемся, Сэм? На тое, што ў свеце ёсць дабро, містер Фрода. І за яго трэба змагацца. Гэта было вельмі якасна. Будзе пасля гэтага вам прапанова ад Нетфлікса. А кого б вы хацелі пагучыць? Каго дадуць? Вельмі падабаецца саундтрэкі пісаць, песні такія спецыяльна для фільма які-небудзь такія. Ну, шкада, што рэдка здараецца это рабіць. Хутчэй за ўсё трэба самому фільм зняць і самому музыку тады напісаць, туды і песні і ўсё. Хацелі б нейкі фільм зняць? Так это моя мара зняць фільм, зрабіць сцэнар, там запрасіць актораў, рэжысэра. Ну, з рэжысэрам таксама кантактаваць, зрабіць саундтрэк да яго ж таксама. Это вельмі класна было. Але гэта такія бюджэты, не ведаю. Ну, трэба, калі хочацца, так трэба рабіць у гэтым накірунку. Стаіш на беразе, адчуваеш салёны пах ветру з мора. І верыш, што ты вольны і што жыццё толькі пачалося.
А вусны пячэ пацалунак. Сяброўкі з прысмакам слязы. Я не был на море. Ладно, не брашы. Ні разу не быў на моры. Не давялося. Не было. Уже пагрукаліся ў нябёсы, нажлукціліся тэкілай, літаральна праводзілі сябе ў апошні шлях. А ты на море не пабываў. Не поспел. Не выпадал. Ведаеш, што на небёсах нікуды без гэтага? Зразумей, на небёсах толькі і размоў, што пра мора, якое на бясконца прыўкраснае. Пра заход, які яны бачылі. Пра то, як сонца, апускаючыся хвалі, робіцца як кроў. І што мора нібы ўбірае энергію сонца ў сябе, а тое прыцішаецца, і агонь дагарае дзесьці ў глыбіні. А ты? Што ты ім раскажаш? Ну як настрой? Депрессивный. Як вы себя адчуваеце ў эміграцыі? Я неодноразово казаў, до речі, в інтерв'ю, що не кепска, не почуваюся кепска так уже. У меня немає тих хвалів, що ось накатило, так хочеться до хати, що я ж не могу, що я там сижу, плачу, там, взяв там, что там треба для мигранта, я не ведаю, бутылька горелки, селедка, там, да, сгущенка, и все это облився всем этим и плачешь. Нет, такого у меня нема. Но может быть это тому, что я апошние, пару десятигоддзяў і ў Беларусі жыў, як у эміграцыі, насамрэч. Вось, я хотел просто про гэта запытаць. А як жыць ва ўнутренняй эміграцыі? Натуральная эміграцыя жыць прасцей, потому что есть законы, и вось яны і ёсць. Ты по этих законах існуеш. А ўнутренняй эміграцыі ты не разумееш, хто там, дзе тебе хтосьці забараніў, можна гэта ці нельга гэта. На всякий выпадак ты на себе нічого не оформляешь. Потым ты раскаиваешься, потому что розныя рэчы бываюць. Напрыклад, ты на себе там не оформил машину, ты ніколі дома вёсцы на себе не будешь оформлять. А раптам дзесьці там вот не так пойдзеце, там посадзяць, это забяруць у тебя. І вот так ідзе зусім. Ты напалову там живеш, калі ты выязджаеш за мяжу, ты як бы, так, уздыхнуў на поўныя грудзі, зноў трэба вяртацца, спачатку прыехаў, все-таки у нас таксама нічога, там, а потым зноў пачынаецца гэта, ты не ведаеш, што можна, што нельга, там зноў забаранілі, і ва ўсіх сферах так. У сваім горадзе жывеш як быццам бы на нейкай чужыне, са здзіўленнем бачыш, што выраслі новыя нейкія кварталы. Потому что ты в основном сидишь ці дома, ці ездишь за мяжу. Ці ездишь в какой-нибудь гипермаркет, потому что там нагадывает за мяжу, и там нечто там купляешь, ходишь, там обедаешь. Я зловіў себя на тым, што я перастаў хадзіць, напрыклад, апошнія гады па розных кавярнях, рэстарацыях, якіх вельмі шмат стала. Тыпу, а што я буду хадзіць? І гэта ўрэшце, каб яшчэ так гадоў 10, можа быць, да нейкіх негатыўных бы вынікаў прывяло. Потому что все ж таки так настолько внутренняя миграция, так само не вельмі. Так что для меня може паратунок, что я перайшоў такую натуральную вонкавую эміграцыю. Вот тут все ясно. Падаецца, што нават ва ўнутренняй эміграцыі цяжэй знаходзіцца, чым... Я зараз як узгадваю, то мне таксама падаецца, што цяжэй. Потому что ты себе абмяжоўваеш, і міжволі абмежаванні як бы пачынаюць там... Творчасці это не датычыць, але датычыць нейкіх там... мы ж спачатку там, наш горад, вот там адчынілася, не тут, а потым неяк так все, што я тут буду лазіць, дзе такая ўлада, і як бы это уже не зусім мой горад, урэшце-рэшт. Здаецца, прыходзіць все новае, там прыходзяць маладыя людзі, вось, там класна, мы тут это зробім, потым раз, одна пстрычка, і ўсіх пазачынялі. Я ўжо не буду казаць, які я там, наколькі я там накаркаў, ці наколькі я песімістычна глядзеў на справы, але калі прыйшоў гэты час захопу Крыма, і ты ўсе лукашэнкі спалохаліся, і пачалі дазваляць насіць вышымайкі, і з пагоняй нават можна было там. І все бегалі, все нормально, мы перамаглі, дык вы ж не змагаліся, каб перамагчы. Чаму раптам прагнуліся чыноўнікі? З чаго это? Просто, калі вярхі это баяцца Пуціна, дык і дазволілі.
Ось. І потім мені почали казати, да ну, який город Кастричницький, там супер, все нормально, такі ресторації, такі кропки, ми там, бар хуліган, все супер. Я кажу, ну, це сьогодні є, завтра немає. Як от сьогодні заборонили, завтра дозволили, це ж таке. Ні, ну таку кількість, як вони зачинять, а не зачинили. Це ж було так, от раз, не працюють, все. Все одно нечто ж буде. Треба, щоб люди ходили в ресторацію, в кав'ярні, в бари, і там подпольные гуртки, как были, каб'яни там збиралися, шифри, явки, откази. Здається, що показальна історія. Ну, відомо, ви там не вельми любите про її розповідати, коли ходили до міністра інформації. Я зараз спокійно можу розповідати. Ну, гэта ж плюс-мінус така ж історія, попытка неяк там домовитися і так далі. Ой, ні, це дурацька історія, що музики, які такі інфантильні, такі діти, им позвонили и сказали, можно с вами встретиться? И я сказал, ну можно, хоть доведаемся, что там такое. Ясно, что вынік был той же самый, как мы не пошли никуда. Потому что для них треба было... Это не нам. Когда они запрашивают провести, это и треба им, а не нам. Ніколи не треба туди ходити і з ними зустрікатися. Це ні до чого не приводить. Я до того йшов, як дитё, поглядеть, що там за обитель зла такая, от цікаво, що там за в этой адміністрації, хто там живе і як там все. І що там тітки стоять, вот такі з этими, альбо там нормально вже клерки ходять, а там 50 на 50. Половина тіток, половина нормально. Ну, і ось я з таким от дитячою цікавістю йшов поглядіти, що там буде, ідіот, насамрэч. Ну і все виглядало все це так не вельми, як музики, там от скардзилися на нешта. Насамрэч, ім треба гэта было, каб не было грошей, треба было крышечку показать либерализацию, что демократизация ідзе семимильными кроками по Беларусі, каб Евразіас пачаў даваць гранты, ну, як он і пачаў даваць, там на дороги, на все. Им там сказали, ну вот у вас музыки забороненные. Я говорю, да? Ну, там Михалыч провер, что правда, да, списки есть какие-то? Так разморозь, что ты? Это самое простое, что можно было сделать. Не выпустить там когось, кого ты посадил, потому что, ну як ты выпустишь? Ну что, ты не пацан? Ты ж посадил, хай досядживай. А музыка, ну ладно, хай играют. А что, ну нельзя играть? Ну да, я запретила. Ну же, Ивановна, ну пускай играют, что это? А, ну хорошо, я разрешить? Ну да. Нам же да грант даст Евразиас. Ну я разрешу тогда, разрешаю. Да. Ну хорошо, и позвони там. Ну и все, и дозволь. Это, ну, тут не треба было никаких встреч, вот все равно отбылось. Слухайте, а як столькі год, будучи у внутрішній еміграції, у знешній еміграції, заховувати надію? Столькі было гадоў унутранай эміграцыі, і раптам пачалася ў Менску такая рэвалюцыя. Я ж думаў за гэты час, што народ цалкам спіць, што ён не здольны ні да якіх, што могуць толькі з гары весці нейкія рэформы, змены, калі там вот выспее нейкая такая номенклатура новай фармацыі, якая все это старое, ну, дакажа гэтым людзям, што гэта не жыццяздольна, што это кепска, што краіна тады ў стагнацыі знаходзіцца. І тады, можа быць, пачнуцца нейкія зрухі, а людзі ні на што не ўплываюць, таму што яны все там на 3 працах працуюць, бегаюць, носяцца, каб сям'ю карміць. І туды-сюды ездзяць у Польшу ці ў Літву, там гандлююць чымсьці, там прыгандлёваюць, возяць каву, там нейкую прадаваць. То насамрэч я быў настолькі здзіўлены ў 20-м годзе, калі аказалася, што ну, народ можа прачнуцца, то это, ну, і цяпер дае мне надзею. Ні адзін з палітолагаў і з прадказальнікаў палітычнага надвор'я не даў прадказання пра тое, што будзе народнае паўстанне. Такое настолькі маштабнае. Ніхто гэта не сказаў. І тым не меней, што мы бачылі ў Менску, там, і што ў Менску, якіх-небудзь пружанах, што мы бачылі нават. Калі там, дзе ніколі ніхто не выходзіў на вуліцы, ні з якімі чорна-белымі сцягамі, ніколі такого не было. Там пару актывістаў, і то баяліся высунуцца. Просто як бы родны край апісвалі там, і нейкія рабілі самаробныя музейчыкі. А тут што рабілася? Паўсюль выходзілі людзі. Дык чаго цяпер? Чаго так страшна? Все будзе нормально, все абудзецца і все вернемся. Все, Лявон Артурович, нам трэба прыскокаць у машыну, каб крыху памаляваць. Ну, у машыну скокаем, так? Так. А што у вас у плейлісце тут? Як калі? А зараз? Нічога. Які у вас плейліст?
Малюем Менск. А давайте намалюем Менск. А якое ваше улюбленое место в Менску? Ну, мне падабаецца просто па такіх апошніх перадвыездных, вось там, дзе вуліца Кальцова, двары такія, ты хрушчоўскія, такое все, вот сапраўдны такі, вот камунальны такі сапраўдны Менск, такі стары 60-х, 50 конца 50-х гадоў. Падабаюцца некаторыя раёны ў цэнтры, там Якуба Коласа, напрыклад, ці пачатак вуліцы Козлова. Там, дзе вот падабаецца касцёл Святога Роха за палацам мастацтва. Можна было сказаць пра цэнтр горада, вось Яна гаворыць інтэрнацыянальны рэвалюцыйны, але там все настолькі запаскуджана гэтымі всямі губазікамі, кадыбістамі і пракуратурамі, што вот чамусьці яны абралі сабе менавіта вось гэту лакацыю цэнтр горада, вот гістарычны цэнтр, і там пабудавалі сабе вось гэты, альбо не пабудавалі, а влезлі ў такія гістарычныя дамы. І сядзяць там, і там нават мы там жылі некаторы час, год, і там яны паўсюль, у іх дрэс-код летні адзін, там кароткая такая, з кароткімі рукавамі кашуля, гальштук ці без гальштук, і такія чаравікі з вострымі, такія ходзяць там. У рэстарацыі там сядзяць пан хмелю таксама. І, ну, вот за гэтага цэнтру горада так не надта зараз. Але раней было класна. А у вас дзед працаваў у ЧК? Так, працаваў у ЧК. І вы распавядалі, што яму вельмі важна было перад смерцю з вамі развітацца. Ну, то есть вы... Ну, это не зусім перад смерцю. Распавядзіце, як гэта было? Ну, мне бацька сказаў, што дзед хоча сустрэцца там ненадоўга. Я пад'ехаў, бацька мяне прывез. А тады пачалася уже развенчанне этого Сталіна і ўсіх гэтых штук. І дзе сказаў, я хочу, каб ты ведаў, што я да гэтых вось 30-х гадоў, да рэпрэсію не маю ніякае дачынення, я ўжо не быў тады ў ні в якіх органах. І вот тое, што адбывалася, я адразу адчуў, што будзе не вельмі добра і зусім не добра. І адтуль сышоў, перайшоў на іншую зусім працу і, ну, паспеў гэта зрабіць, тыпу. Ну, ён, між іншым, быў у спісе Панамарэнкі пра гэтых... На нож расстраляных паэтаў. Ну, Панамарэнка ж стварыў спіс Сталіну такіх беларускіх літаратараў, якія мусілі падлягаць рэпрэсіям. І там было Купала, і дзеда таксама прозвішча там было, між іншым. Неяк яму удалося пазбегнуць гэта проста. Ну, ён казаў, што таксама сидзелі на валізках і ўздрыгвалі ўначы ад кожнага гуку. Ну, дзед, наколькі я разумею, ён падаўся рэвалюцыйнай рамантыцы, ён малады быў, там было 18 ці 19. Ён кінуўся ў гэты вір рэвалюцыйнай барацьбы, у яго добрая была адукацыя, значыць, ён быў такі вельмі верыў у гэта ўсё, у гэты марксізм, ва ўсе эти ідэалы камуністычнай ідэі, там, ўсё гэта. Ну і пайшоў па гэтым накірунку. Як я разумею, такіх шмат было людзей. Ну, там Маляхнові, што той таксама. Ну, напрыклад. Шмат было людзей такіх, якія проста верылі ў гэтую ідэю, як мы верым у сваю. Вот цяпер так яны верылі ў тую. А здзівіліся зараз, калі вось з'явіліся гэтыя вось актуальная тэма пра 40 000 даносаў у КДБ? Ну, нічого не здзівіўся, што там здзіўляцца. Ну, там же ж большасць не даносаў, насамрэч. Ну, там такое. Большасць, там наогул большасць, на мой погляд, людзей з такімі адхіленнямі. А вельмі шмат просто розных там просьбаў. Примите на работу. Хорошие физические данные просто в армии не взяли. Ладно, давайте маляваць. Чырвоны касцёл намалюе. Ой, клас. Не вельмі тут зручна, конечно. Хто казаў, што будзе лёгка? Мне здаецца, што гэта якраз такі той выпадак, калі малюнак быў намаляваны на каленцы. Хай будзе так. Вау! Круть! Я прапаную гэты малюнак сярод нашых падпісчыкаў. Як правильно? Падпісанту, можна сказаць, но это будзе негатыўны крыху кантэкст. Так вот, мы гэты малюнак разыграем сярод нашых падпісантаў. Што для гэтага трэба? Паставіць лайк этому відэа, напісаць каментар і ў каментарах напісаць, давайте прыдумаем назву для фільма Лявона Вольскага, які ён марыць зняць. Давайте. І пра што гэта будзе фільм. Класна, давайте. Да? Пішыце сцэнарый. І Лявон Вольскі, аўтару найлепшага каментара, прэзентуе. Я яму зраблю падборачку, а ён абярэ найлепшы каментар.
Дзякуй вялікі, што даглядзелі Дзякуй гэта вам відэо таксама. да канца. Гэта было вельмі цяжка даглядзець до конца, але вы все ж таки здолелі гэта зрабіць. Вы малайцы. Вы неверагодныя беларусы. Ну вось таму лайк, каментар, калі гэта бяспечна, і памятайце, што вы неверагодныя, як сказаў класік. Всё, пакуль.